вам усе цікава, у каго сёння дзень нараджэння? Усё вельмі проста. У свеце жыве болей за 7 мільярдаў чалавек. Выходзіць, што кожны дзень свой дзень нараджэння адзначаюць каля 20 мільёнаў. А на Беларусі імяніннікаў сёння ажно 27 тысяч. Уяўляеце, як многа? Вось мы і вырашылі іх павіншаваць. Удачы вам і поспехаў, дарагія нашы гледачы. У каго сёння свята? Хай гэты дзень будзе радасным і шчаслівым. А ўсе жаданні збудуцца. З днём народзін! Ура! Мы нават торцік для вас падрыхтавалі. І свечку запалілі, каб вы маглі загадаць жаданні. Ну, загадвайце хутчэй. Усё. Тады разам дзьмем. 3, 4. Цяпер вашы жаданні абавязкова збудуцца. А зараз для ўсіх імяніннікаў падарунак. Мультфільм. Я ледзь дачакалася, пакуль мультик скончыцца. Чаму? Хіба ён табе не спадабаўся? Ты спадабаўся, вядома. Проста вунь, колькі лістоў ад гледачоў да нас прыйшло. Ух ты, сапраўды шмат. Вось мне і не цярпелася пра іх усім расказаць. А да якога задання пошта прыйшла? Да віктарыны па мультику «Самы маленькі гном». Нагадаем, якія былі пытанні? Вядома! Якімі словамі павітала ліса ваўка, калі той зашоў да яе ў хату? А маё пытанне такое. На каго ваўк абмяняў пеўня? Вось такія пытанні мы задалі ў адной з папярэдніх нашых праграм. І нашы гледачы адказалі правільна. Вы малайцы, сябры. Але перамаглі самыя дакладныя, самыя цікавыя і самыя прыгожыя лісты. Дарэчы, як трэба было адказаць на пытанні? На першае прывітанне лісы вось так. Здравствуйте, сэр. Очень вовремя подошли. Премного благодарен. За всегда рад. Как говорится, почтем за честь. А отказом на другое пытание был вот кто. Лиса, лиса, я ведь не даром. Я тебе кота в мешке взамен принес. Прекрасный воротник получится. І першай пераможцай нашай мультівіктарыны становіцца Арына Касцюк з горада Гродна. Ёй 7 гадоў, і яна цудоўна справілася з абодвума пытаннямі. А яшчэ і малюнак нам даслала. Малайчына, Арынка! Гродна, чакай падарунак ад нас і часопіса «Рукзачок». А яшчэ прыз атрымае Аня Анісавец з аграгарадка Ждановічы Мінскага раёна. Бо што напісана ў яе лісце. Зімой мне споўніцца 5 гадоў. Ого. Я хаджу ў сярэднюю групу дзіцячага садка. Люблю складваць пазлы, займацца спортам, танцаваць. Ой, я люблю танцаваць. Патанчым як-небудзь разам, Анечка. А яшчэ маляваць, чытаць кнігі разам з мамай, а таксама вельмі люблю вашу перадачу. Гляджу яе кожную раніцу. Дзякуй табе за добрыя словы. Даўно хацела даслаць вам ліст, таму вырашыла паўдзельнічаць у віктарыне. І правільна, у цябе ўсё выдатна атрымалася. І адказы правільныя, і малюнкі выдатныя. Ух ты! Які прыгожы чалавечак! Гэта гномік Вася з мультика. Так і ёсць. Я яго пазнала. А вось і кветачка-паштовка. Прыгожая. Ой, вітаю! Я Аня Анісавец. Малайчынка! І мы вітаем цябе і тваю маму Юлю. І таксама віншуем з перамогай. Здаецца, з падарункамі разабраліся. А вось і не. Прапаную рушыць яшчэ адзін. Каму? Сабіне Фядотавай з аграгарадка Крапіўна Ашанскага раёна Віцебскай вобласці. Яна таксама ў віктарыне ўдзельнічала? Не. А за што ж ёй тады падарунак? За разгадку зашыфраванага слова «Акшол». А, памятаем! І мы даўно ўручылі прызы за яго.
але лист от Сабины, на жаль, прошел только зараз. Вот я ну что! Илья, я с тобой згодна. Нельга покидать когось без подарунка из-за того, что лист затримался в дорозе. И я згодна. Тем больше послухайте, что Сабина написала, сама, меж іншим. Мне 5 лет. Я уже умею читать и писать. Мы с мамой отгадали задание и нарисовали школу. Все правильно. Акшол – это зашифрованная школа. А вось и ее малюнок. Вильный прыгунь. Молодчинка, Сабина. Хоть со спозднением, але мы досылаем тебе заслуженный приз. Ну а теперь все? Все. Тады ці не адпачыць нам крыху, як лічыце? Гэта ты на мультфільм намякаеш? Ага. Тады чаго думаць? Запускай хутчэй! А цяпер давайте згуляем у загадкавае кола. Давайте, у мінулы раз мы не поспели усе твои загадки разгадать. Илья, крути коло, выбирай загадку для себе. Добро. Личба 6. Так, личба 6. Какая тут у меня загадка? Ага. Кто на печи на боку, мыет ус изранку. Кто у бабулиным с банку, вылезал сметанку. Ну, отгадай. На печи лежит, в ус мыет. И сметану любить. Да это ж кот! Молодчина, правильно! Теперь для меня загадку давай. Номер 4. Номер 4. И это загадка, вось. Кто над нами до горы ногами? Ой, як это? Ходить до горы ногами? Так. Не ведаю. Сябры, а вы як думаете? А может... Лесик, ведаю, это Сонька. Нет. Хиба у Сонька есть ноги? Ну кто ж тады? Все, я сдаюсь. Это муха. Сапраўды. Я она умею ползать по столе, до горы ногами. А зараз апошняя загадка для наших глядачов. И памятайте, отказы промаются только с малюнками. Листы вы нам можете досылать по электронным адресе dobroranok.tv@gmail.com. Типа поштовым 220-807, город Минск, улица Макайонка, 9, программа «Доброранок». А зараз загадка. Зубаты и калматы, бегая ля хаты, и день и ночь шчыруе, старанна двор вартуе. Запомнили? Зубаты и калматы, бегая ля хаты, и день и ночь шчыруе, старанна двор вартуе. Мы чакаем ваши отказы. А зараз мультфильм. Спадзяюся, вам спадабаўся наш сённяшні дабраранак. Шкадаю дома, што час развітвацца. Але ж ненадоўга. Мы хутка ўбачымся зранку. У нашым дабраранку! Да сустрэчы!